Вітаю вас усіх, хто долучився до нашої трансляції, хто удзельнічае і буде слухати офлайн і онлайн. Меня зовут Тихон Чернякевич, я литературный критик, менеджер разных литературных проектов, в приватности сайта Беллит.Инфо. Але сёння тема лекції досить така паўскоснай пройдзе па беларускай літаратуры, таму што сусветная літаратура і беларуская літаратура гэта адначасова і адно і тое ж, таму што беларуская літаратура частка сусветнай. З другого боку, канцэнтравацца сёння будзем мы на спісе New York Times 100 найбольш заўважных кніг, а менавіта мы разгледзім частку гэтага спісу прысвечанага фікшну, то бок мастацкай літаратуры, тое, што найбольш хвалюе, в прынцыпе, многіх пісьменнікаў і беларускіх, як патрапіць у гэты спіс, альбо хто туды трапляе наогул. Далёка не заўсёды людзі даходзяць да гэтых кніг, да таго разумення, што увогуле на топе у New York Times, альбо Paris Review, альбо New Yorker, альбо Los Angeles Times і гэтак далей, гэтак далей. Штука ў тым, што гэта сапраўды спіс вельмі аўтарытэтны, то бок калі вы адкрыеце любую кніжку з гэтага спісу, які складаецца напрыканцы года, кожны раз, не першы год, то кожная з гэтых кніг, напрыклад, на Амазоне, на найбольш асноўным такой маркетынгавай пляцоўцы, дзе прадаюцца кнігі пачкамі штодня, заўсёды, калі яна трапіць у гэты спіс, то гэты радок будзе на самым версе, што New York Times адзначыў гэта ў сваёй соц. І для продажу гэта вельмі важна. Увогуле, мы маем у заходнім свеце такую сістэму, як рэйтынгі. Што гэта такое наогул і чаму яно важна? То бок, кожнае сур'ёзнае больш-менш выданне, яно удзяляе ўвагу культуры. Адпаведна, яно удзяляе ўвагу літаратуры і кнізе. Ёсць частка газеты, сайта, часопіса, якая прысвечана менавіта аглядам новых кніг. І гэта практыка цягнецца ўжо стагоддзямі, можна сказаць. То бок мы можам там адкрыць нейкія біяграфіі класікаў, амерыканскіх, англійскіх, і пачытаць, што яны пісалі калонкі туды, што яны пісалі агляды кніг туды, што яны рэцэнзавалі гэта, пісалі прадмовы да гэтых кніг. То бок гэты рынак і гэтая сістэма рэйтынгаў, аглядаў існуе ўжо стагоддзямі і з'яўляецца інтэгральнай часткай, в прынцыпе, сусветнай журналістыкі. Адпаведна, чытачы, якія хочуць купіць кніжку, яны арыентуюцца на то ці іншае выданне, якое яны лічаць найбольш аўтарытэтным. Тут ёсць пэўная канкурэнцыя. Чаму выбраў New York Times? Ну, як бы это лічыцца такое, можа быць, адным з найбольш аўтарытэтных. Хаця там Washington Post, і Time, ці Kirkus Review, ці Paris Review, гэта таксама вельмі важныя рэйтынгі, якія, можа быць, на некую сваю аўдыторыю пэўную працуюць, бо ў кожнай рэдакцыі ёсць свая рэдакцыйная палітыка і гэтак далей. Можа быць, еўрапейскія газеты больш арыентуюцца там на Еўропу. Но, але тым не менш, усе хочуць быць універсальнымі. То бок, калі ты там Times ці New York Times, ты хочаш, каб цябе чытаў увесь свет і слухаў цябе і прыслухоўваўся да твайго меркавання. Гэта непасрэдна ўплывае на продажы кніг. Яно звязваецца, безумоўна, з структурой выдавецкага рынку, з перакладчыкамі, звязваецца з рэйтынгамі пэўных універсітэтаў, пэўных накірункаў літаратуры.
То бок пэўная жанравая палітра, дзякуючы гэтым рэйтынгам, яна становіцца больш бачнай, больш відавочнай. І такім чынам чытач можа выбраць штосьці сваё, тое, да чаго ў яго больш ляжыць душа, альбо там наконт даследчыкаў таксама яны могуць больш-менш так арыентавацца, што там на топе, што атрымала прэмію, што ўвайшло ў той ці іншы спіс. То бок ёсць структура рэйтынгаў, ёсць структура прэмій, якая таксама вельмі разгалінаваная. Кожны жанр кнігі мае сваю прэмію, ёсць больш-менш такія універсальныя прэміі за прозу, за паэзію. Гэта ўсё там тысячы гэтых літаратурных узнагарод рознага, так сказаць, і грашовага складніку, і, в прынцыпе, такого рэпутацыйнага. Што гэта азначае, в прынцыпе, для таго, хто раскрывае New York Times 100 Notable Books, альбо раскрывае газету і глядзіць агляды. Ну, то бок, трэба разумець, што кніг выходзіць вельмі шмат. Калі казаць, ну, здаецца, нават 100 кніг, ну, это ж так шмат, там, за год і так далей. Але у Амерыцы выходзіць больш за 2500 кніг у дзень. З іх мастацкай літаратуры прыкладна займае, там вагаецца лічба на 10 до 12%. То бок прыкладна 300 кніг у дзень выходзіць мастацкай літаратуры. Адпаведна, для навігацыі па гэтым свеце трэба гіды. Калі выходзіць 300 кніг у дзень, цяжка разабрацца, якая з іх добрая, якая з іх не вельмі. Цяжка разабрацца, наколькі яна адпавядае тваім чаканням альбо не. То бок гэтыя газеты, пра якія я вось сказаў, якія бачны там на слайдзіку, некаторыя іх лагатыпы, яны выступаюць такім гідам для чытача, аглядаючы, ну, найбольш такія сур'ёзныя тэксты на іх погляд. Там таксама вельмі шмат што звязана з тым, наколькі гэтае выданне, там, напрыклад, піша больш пра пэўную тэму, альбо менш піша. І, ну, ёсць пэўная градацыя, но тым не менш ёсць і шмат што агульнага. Асноўная частка і, ў прынцыпе, аснова маёй лекцыі, яна вось на гэтым слайдзе адлюстраваная, гэта тое, што я бы назваў трэндамі спісу New York Times. Яно крыху на слайдзе гучыць так вельмі сцісла, але я пастараюся больш-менш падрабязна тлумачыць. Вось жа, асноўныя трэнды спісу New York Times. Жанравасць, фіт, структураванасць рынку, універсалізацыя тэмы, сацыяльная значнасць, лакалізацыя, максімальная прывязка да канкрэтнага часу, развязванне альбо разразанне псіхалагічных вузлоў. Ну, то бок, я дазволіў сабе ўзяць гэтую палову соткі, ну, то бок, там, палавіна, там, 49-50 кніг, агледзець рэцэнзіі, якія выходзілі на іх цягам 2023 года, пачытаць там урыўкі, сюжэты, эксэрпты, пэўныя там, скажам, ну, меркаванні пісьменнікаў пра іх і скласці вельмі сцісла і вельмі тэзісна тое, чым гэтыя кнігі са спісу падобны адна на адну. Яны все вельмі розныя. Все вельмі розныя. Той же час вось па гэтым пройдземся. Што такое жанравасць і структураванасць рынку? То бок, кожная кніга з спісу New York Times, спісу іншага, якого загодна рэйтынгу, яна прывязваецца адразу на ўзроўні і выдавецтва, і, можа быць, нават аўтара, абавязкова яна прывязваецца крытыкам,
Абавязкова яна прывязваецца газетай і, скажем, раздзелам рэцэнзій да пэўнага жанру. Ну, мы прывыклі разумець жанры ў такім больш-менш школьным разрэзе, ну, то бок жанр, это вось раман, аповесць, апавяданне. Так. Ну, трэба сказаць, што раманы — гэта фактычна ўсё. То бок у гэтым спісе, напрыклад, 23-го года ёсць адна кніга вершаў, адзін зборнік вершаў адзначыў New York Times. Ёсць пераклад «Іліяды», як не дзіўна, новы, які выйшаў у Амерыцы, які, ну, яны палічылі за належнае адзначыць. І ёсць адзін зборнік апавяданняў. То бок астатнія, там 97% гэта раманы. Гэта асноўны жанр, які чытаюцца, які прадаецца, які друкуецца, публікуецца, які рыхтуецца аўтарамі, яны да яго ідуць. І гэта тое, на што арыентуюцца чытачы збольшага. У асноўным проста раман. Але жанр, як такі, як раман, гэта, ну, нават часам ён не пазначаецца ні ў рэцэнзіях, ні дзесьці у нейкай такой структураванай табліцы, тому што это і так зразумела, што это раман. А для этого, як бы, ну, не варта нават адкрываць старонку з кнігай там на Амазоне ці дзесьці яшчэ. Але што такое большая структураванасць і жанравасць? То бок весь рынок разбіт на жанравую літаратуру. Яна складае, ну, пазіцый, напэўна, некалькі сотняў. То бок раманы маюць 100 паджанраў. Кожны з гэтых паджанраў, субжанраў, ён мае свайго чытача, мае сваіх аўтараў, мае прыхільнасць, мае сваіх крытыкаў, мае сваіх нават выдаўцоў альбо дэпартамент у выдавецтве, мае курс вывучэння ў літаратуры на факультэтах Creative Writing і так далей. То бок там, дзе пэўны чалавек, напрыклад, чытае курс па гэтым жанры. Вось я, напрыклад, тут выставіў карціначку проста. Вот, Queen of Queer Historical Romance. То бок вось гэта аснова такая састаўная аснова для пэўнага жанру. То бок вось у нас ёсць романтычны раман, той же час ён гістарычны і ён квір. Вось такія састаўныя жанры, яны і з'яўляюцца найбольш папулярнымі. Ну, вось тут на слайдзіку можна пабачыць, напрыклад, з раздзела Speculative Fiction колькасць розных субжанраў, якія ёсць, ну, тупа ў Вікіпедыі. Зразумела, што не толькі яны ёсць яшчэ больш ускладненыя, але калі ты пішаш, скажем, Lovecraftian хоррор, то людзі адразу разумеюць, што гэта такое. І калі людзі любяць Лоўкрафта, яны ідуць, груба кажучы, на гэтую паліцу і купляюць новую кніжку. Вот. Калі ты там афрафутурызм шукаеш, я першы раз прачуў пра гэта насамрэч слова. Ось афрыкан-футурызм і афрафутурызм, розніца тым, што афраамерыканскі футурызм і праблемы Афрыкі, яны размяжоўваюцца ў розныя субжанры. Ну, то бок, все вельмі, вельмі раздроблена і вельмі структуравана. І гэта тое, да чаго кожны аўтар як бы прыглядаецца. Адпаведна, калі беларускі аўтар, напрыклад, уявім сабе такое, захоча згенераваць такую мадэль патраплення ў гэты спіс альбо ў нейкі іншы рэйтынг, і ён мусіць звяртаць увагу на тое, што все вельмі раздроблена, яму трэба пісаць пра штосьці канкрэтнае. Выбраць вось з гэтых дзесяткаў, сотняў субжанраў той асноўны жанр, у якім ён будзе працаваць, і дадатковае, магчыма, які яму больш там
цікаве, больш яму блізкі, і яму ёй там не важна. Ну, абапірацца менавіта на гэта, таму што калі ты пішаш проста раман, ну, лепш адразу пазначаць, напэўна, я так думаю, літаратурным агентам, што менавіта за раман ты хочаш напісаць. Тут вось прыклады з рэцэнзій на гэтыя кнігі. Што мы маем тут, напрыклад? Паўднёва-гатычная містыка забойстваў, якая абапіраецца на расу, рэлігію, палітыку і нават паліцэйскую дзейнасць у невялікіх гарадах сучаснасці. Гэта фальклорнае фэнтэзі, якое памятае старыя пераплеценыя крывёю крыніцы пра ахвярапрынашэнні, скрадзеных дзяцей, але дадае сучаснага глянцу. Раман Заідзі Сміт прапануе шырокі агляд Лондона і англійскай вёскі і ўдала выяўляе сацыяльныя супярэчнасці эпохі ў некалькіх герояў. То бок, ёсць не проста разуменне, што ты пішаш гістарычную кнігу, але ў той жа час ты выяўляеш супярэчнасці. Ты не пішаш проста фэнтэзі, там, начытаўшыся Толкіна, але ты пішаш яго, абапіраючыся на фальклор, на міфапаэтыку і гэтак далей, у той жа час дадаеш сучасны момант. Паўднёва-гатычная містыка забойства. Што такое паўднёвая? Гэта жанр асобны, які называецца Southern Horror, па-моему. То бок гэта тэма амерыканскага поўдня, то бок паўднёвых штатаў, дзе традыцыйна больш кансерватыўнае грамадства, там фіксуецца больш расізму, там было зразумела ў гісторыі 19 стагоддзя там барацьба паміж поўначчю і поўднем. І вось містыка забойстваў у гістарычным рамане абапіраецца менавіта вось на гэтую тэрыторыю, на гэты час і мае пэўны свой флёр. То бок калі чалавек бачыць, што гэта паўднёвы хорар, то ён адразу, ў прынцыпе, разумее, пра што там будзе. Ну, ён не ведае, канешне, увесь сюжэт, ён не ведае герояў, ён, можа быць, не... Ну, вось эту всю інтрыгу, канву, яму это трэба ўсё будзе пачытаць. Але калі яму хочацца чытаць пра амерыканскі поўдзень, ён пойдзе на гэтую паліцыю. І гэта спрашчае яму навігацыю па паліцах. Вось тыя жанры, субжанры, якія адзначыў Нью-Йорк Таймс у 2023 годзе. Я адзначу колерамі самыя папулярныя, што найбольш чытаюцца і што найбольш часта сустракаецца. То бок мы бачым, што ёсць 6 сямейных сагаў, есть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 гістарычных кніг, historical fiction. То бок гістарычныя кнігі і сямейныя сагі – гэта, в прынцыпе, амаль палова топу Нью-Йорк Таймс, то бок гадавога топу. Гэта найбольш трэндавыя жанры цяпер. Псіхалагічныя кнігі займаюць таксама пэўна добрую частку, ось 4 кніжачкі ёсць. Ну і патрохі там ось climate fiction, трылеры, хорары, графічныя раманы, ну і так патрошачкі кожнага там яшчэ. Ну ось я казаў, адна кніжка паэзіі была адзначана, там адна кніжка апавяданняў. Ну, але ось дыстопія, сатыра, антыутопія, то бок. Таксама сустракаюцца. Вось гэта асноўныя жанры. То бок бачна, што, в прынцыпе, людзі любяць больш чытаць пра гісторыю. І гэта не проста гістарычны там, не ведаю, раман ні пра што, а ён мае пэўную лакалізацыю, пэўную прывязку да часу і месца. Я б таксама пра гэта скажу потым. Тут ёсць такі вясёлы слайдзік аб'ём.
Вось. Гэта колькасць старонак проста. Ёсць пэўная такая міфалогія, што цяпер у топе выключна раманы вельмі-вельмі вялікія. Насамрэч, калі так паглядзець на вось гэту карціначку, то бачна, што, ў прынцыпе, сярэдні аб'ём кнігі, якая азначаецца, гэта менавіта рэйтынгам, тому што я менавіта на ім фокусуюся і больш спадзяюся нікуды не адыходзіць. 350-400 сторонок – гэта сярэдні аб'ём кніжкі. Ёсць пэўнасць частка, там 6 кніжак больше за 600 сторонок, 500-600, але, это насамрэч не вельмі вялікі працэнт. Ёсць дэбютныя раманы, якія тут бачны нават тым, што яны часам нават меншыя за 200 сторонок, то бок это можа быць там 190, 220, 250. Это зусім маладыя аўтары, якія надрукавалі першую кніжку. І, дарэчы, я тут на слайдах гэта не адзначаў, але менавіта дэбютныя раманы добрую частку рэйтынгаў займаюць. То бок крытыкам, газетам, выдавецтвам трэба свежая кроў, ім гэта цікава, яны гэта шукаюць, і сапраўды ёсць магчымасць прарвацца дэбютанту. Калі адкрыць там біяграфіі многіх з гэтых аўтараў, то бачна, што, напрыклад, адзіная прэмія, якую яны атрымалі за дэбютны раман. Ці там уключілі іх у спіс пэўны. То бок паставіць кропачку, сказаць, вось класны пісьменнік. Гэта вось адна з такіх функцый гэтых рэйтынгаў. І, в прынцыпе, калі хтосьці ўсё яшчэ піша свой першы раман, то, можа быць, сапраўды варта дачакацца, калі ён стане вельмі класным, там знайсці добрага перакладчыка, добрае выдавецтва, выпусціць яго і адзначыць як дэбютанта. Скажам так, верагоднасць значна больш. То бок, што лучыць яшчэ ўсе гэтыя кнігі, досыць стракатыя, я ўжо сказаў, колькі там гэтых субжанраў, там дзесяткі, сотні, што іх лучыць паміж сабой. Гэта тое, што у рэйтынг уваходзяць кніжкі, якія сапраўды накіраваны на пэўную універсальнасць, на пэўныя тэмы, якія агульныя для ўсяго чалавецтва, груба кажучы. Тое, што можа, любому, хто зойдзе ў краму і купіць кніжку, нечым адгукнуцца. Тут, канешне, досыць спрэчны можа быць і дыскусійны момант, таму што, калі чалавек піша там пра пачуцці альбо пра сваю сям'ю, гэта ж як бы зразумела, гэта універсальна. Але ў той жа час ёсць такая думка, што важна не толькі пісаць пра пачуцці і пра сям'ю, але і думаючы пра чытача, які атрымае ці не атрымае водгук, нейкая сугучнасць са сваім досведам. То бок, чым больш універсальны будзе падыход да таго, хто будзе ўспрымаць гэтую кнігу, да таго, хто будзе чытаць, чым больш будзе падыход такі, як бы, накіраваны на шырокія масы, як казалі. Будь прасцей, да цябе пацягнуцца шырокія масы. Дык вось, менавіта на шырокія масы і кнігі арыентаваныя больш трапляюць. Яны не то, што больш трапляюць, яны ўсе такія там у гэтым спісе. То бок гэта бярэцца пэўная група, канешне, яна залежыць ад жанру, пра які я ўжо казаў, тому што рынак структураваны. Той, хто чытае Black Horror, там, можа быць, не чытае нейкія рамантычныя кнігі пра падлеткаў. Альбо спекулятив фікшн, людзі, можа быць, не чытаюць там гістарычныя раманы ці біяграфіі і так далей. Але бярэцца пэўная шырокая група людзей, якім гэта можа быць цікава. Адпаведна, выдавецтва зацікаўлена ў гэтым таксама, тому што яна можа больш экземпляраў прадаць гэтай кніжкі. І чым больш універсальная група будзе мэтавай аўдыторыі, тым лепш, напэўна, для выдаўца і для прасоўвання кнігі на рынку. Тому што так прасцей проста гэтыя
фігурки переставляць. Ну і вось зноў жа цытаты з рэцэнзій і з кніг таксама, з вокладак. Пераасэнсаванне жыцця бліскучай групы феміністак, сафістак, мастачак, пісьменнікаў мінула, якія змагаюцца за кантроль над сваім жыццём. Это, да рэчы, нумар 1 у спісе. Там, пасля Сафо. Галаваломны трылер, які распавядае пра апантанасць нашай культуры серыйнымі забойцамі і сапраўднымі злачынствамі. Ну вось адразу хочацца падумаць, а што там, чаму наша культура так апантаная злачынствамі, серыйнымі забойствамі, всяческімі хорарам і чаму так цягне. Ну, в прынцыпе, калі чалавек задае сабе такое пытанне, чаму мяне так цягне пачытаць пра нейкія забойствы, альбо чаму так шмат у навінах цяжкіх артыкулаў, якія там складана дачытаць, чаму на гэта канцэнтруюцца ўсе. І ён так задае сабе гэта пытанне. І вось кніга яму кажа, вось у мяне адказ ёсць. Ну, такіх людзей знойдзецца даволі шмат, якіх турбуе гэта праблема, напрыклад. Ну, чаму б не купіць кнігу, не заплаціць там нейкія 15-20 і, ну, можа б табе сапраўды штосьці скажуць, там, ну, нейкі адказ дадуць. Погляд на безбожны альянс сістэмнага расізму, бескантрольнага капіталізму і масавай практыкі прыгнятання ў амерыканскай турэмнай сістэме. Ну, вось практыка прыгнятання ў турэмнай сістэме. Ну, таксама, это універсальная абсалютна рэч, якая, ну, можа многіх зачапіць. Вось яны прачытаюць, падумаюць, да, практыка прыгнятання ў турэмнай сістэме. Это мне знаёма. Ну, і беларусы таксама могуць пра гэта сказаць спакойна, да? І амерыканцы таксама пра гэта гавораць. Вось чалавек напісаў антыутопію пра тое, як у нейкім выдуманым свеце, ну, але там, указваецца, Амерыка будучыні, з'яўляецца тэлепраграма, у якой ідзе жаночы бокс такі і змагаюцца зняволеныя паміж сабой. Ну і вось той, хто пройдзе пэўную колькасць баёў, той атрымае вызваленне з турмы. Ну і там ідуць стаўкі, там букмекеры, там шалёная папулярнасць, рэклама і гэтак далей. Ну, адпаведна, там вертухаі, там все такое, хтосьці там з турмы там свае нейкія гешэфты мае. Хороша антыутопія, поўны жесткач, тэма універсальная абсалютна. В прынцыпе, многім можа, ну, як бы, такую кнігу захочацца купіць. Ці аналізавалі вы, колькі ў гэтых спісах кніг замежных для ЗША аўтараў і якія яны? І што амерыканцаў хвалюе, акрамя жыцця ў сваёй краіне? З рэйтынга Нью-Йорк Таймс, які прэтэндуе, в прынцыпе, на універсальнасць, ну, той жа час яны арыентаваны ўсё-такі на амерыканскую кнігу, на англамоўных аўтараў, і пераклады гэта 10%. То бок гэта ўсе пераклады з усіх моў свету. То бок, груба кажучы, з 50 кніг 5. Конкретно ў гэтым рэйтынгу 23-го года там, по-моему, 2 з французскай, 2 з іспанскай і 1 з нямецкай мовы. Дарэчы, з нямецкай мовы выдадзены пераклады, гэта вось New Directions, дзе Бахарэвіч быў надрукаваны выдавецтва. Такое не Пенгвин і не вось гэтыя вот все супергіганты, але ў той жа час выдавецтва, якое прадастаўляе якасныя пераклады. І вось з усёй нямецкай літаратуры яны выбралі раман пра любоўную сувязь жанчыны з немаладым чалавекам такім. Там такі вялікі у іх любоўны раман, які працягваецца 50 гадоў. Гэта вельмі важна таксама, таму што чым большы кавалак часу вы ахопіце ў кнізе, тым лепш, напэўна, і для рэйтынгу, і для выдавецтва, і для многіх другіх. Вось. І там гэта ўсё адбываецца на фоне разбурэння Берлінскага муру.
на фоне рознасці ФРГ і ГДР. І адпаведна у старэйшага гэта мужчыны там і свае нейкія стэрэатыпы, прынцыпы і гэтак далей, у маладзейшай жанчыны сваё. Ну і вось на гэтым канфлікце як бы будуецца сюжэт, такія сузалежныя адносіны, якія ў той жа час там прыносяць штосьці абодвум бакам. Ну і гэта так сімвалізуе, в прынцыпе, такую неаднароднасць Германіі, але магчымасць, в прынцыпе, нейкага ўзаемапаразумення паміж ФРГ і ГДР. Ну, то бок, ёсць універсальная пэўная тэма. Ну, зноў жа, канешне, напэўна, калі казаць пра тое, што трапляе ў рэйтынгі замежнай літаратуры, не амерыканскай, то гэта такія рэчы, якія таксама вядомыя кожнаму амерыканцу. То бок, вось, ну, раз пераклалі, раз выдалі в Амерыцы, ну, значыць, ну, трэба, каб штосьці, хоць я чуў пра штось. Ну, вось яны чулі пра берлінскі мур там, да? Окей. Ёсць яшчэ там роман пра жанчыну італьянскую. Яна там напрыканцы жыцця пачынае асэнсоўваць сваю як бы залежнасць ад сваёй сям'і, ад свайго мужа, ад сваіх дзяцей, што яна увесь час правяла там у хаце. І там нейкая гісторыя вакол гэтага ўся адбывалася, там нейкія стэрэатыпы, звязаныя яшчэ з італьянскім фашызмам таксама. І гэтак далей. Там іспанская таксама там будзе прысутнічаць, і Франка, там, італьянцаў Мусаліні, і гэтак далей. Ну, то бок, гэта тыя імёны, якія там вядомыя, там, напрыклад, чытачу амерыканскім. Ну і ўжо ясна, там уже вуха пачынае прыслухоўвацца. Вось. Ну, а тэма таксама універсальная, тому што, ну, жанчына, якая атрымлівае дыскамфорт ад таго, што яна там шмат часу праводзіць з дзецьмі, з мужам і гэтак далей. Ну, гэта таксама універсальная тэма, якая многіх можа зачапіць. І можна прадаць кніжку, груба кажучы. Дарэчы, гэты роман, вось італьянскі, па-мойму, ён рэальна класічны. Ён нават не то, што 23-го года, ён там нейкіх ледзь не 80-х гадоў. Яго вось толькі пераклалі. Ну і вот Нью-Йорк Таймс адзначыла, сказала, о, класная якая кніга, вельмі важная, вельмі сучасная, вельмі трендавая. І, ну, здорава, што яна выйшла вось па-англійску. Да, ну вось гэта прыклады такія. Тут слайдзік пра першае пляжнае чытанне. Ну, наступны пункт вось гэтага расшыфроўка слайду, это прывязка да часу і месца. Як я ўжо сказаў, добрую долю, вось я там азначаў, калі маркерамі клеіў розныя колеры на розныя жанры, то бок там вельмі вялікую частку займае гістарычны фікшн. Але нават у трылерах, у хорарах, у крайм-фікшне, у клаймат-фікшне, у ўсіх гэтых субжанрах, як правіла, заўсёды будзе дакладная прывязка да часу і месца. То бок не то, што там, ну, недзе там в далёкай галактыкі. Вот нет. Часам пазначаецца дзень, месяц, абавязкова год. Калі гэта сямейная сага, то яна, як правіла, займае там пэўны час, скажем, 50-70 гадоў, 30-40. Але заўсёды будзе вось гэты адрэзак часу, які разглядаецца ў кнізе. Калі гэта такі больш накіраваны не на сямейную сагу, а на ось, што называецца, ў моманце, то сапраўды там можа быць нават дзень, які адбываецца роман. Там будзе пазначаны штат, там будзе пазначана рэгіён краіны, там, Сенегалу, там, Барбадаса, Гаіці, Індыі, Шры-Ланкі, дзе адбываецца гэтае дзеянне. То бок там з дакладнасцю да вёскі, вёска рэальна існуе, там, альбо штат, зразумела, таксама існуе, там, заходняя частка, там, Нью-Джерсі. То бок супер-супер лакалізаванае заўсёды месца дзеяння, якое адбываецца ў кнізе. Ва ўсіх гэтых рэцэнзіях, якія я чытаў, фактычна ва ўсіх гэта ёсць. Нават
у графічных романах часам. Хаця, ну, там гэта асобны абсалютна жанр. У іх там свае нават тэмы, там не зусім яно там уже да раманістыкі прымыкае, але тым не менш і гэта таксама. То бок час і месца яны павінны быць дакладна пазначаны. Я не ведаю, чаму гэта так. Ну, але магчыма, каб чытач таксама адразу зразумеў, вось, куды яго закідваюць. Не проста там некую планету, там, альбо часы Вялікага княства Літоўскага, Рэчы Паспалітай. Не, а ў які год, у які месяц, хто правіць, хто кашталян, хто там займаецца дастаўкай прадуктаў. Вось, на княскі двор. Вось гэтая падрабязнасці, гэтая супердакладнасць, суперканкрэтнасць, яна для гэтых усіх кніг характэрная. І калі хтосьці хоча пісаць у гэтым накірунку, там, накірунку заходніх рэйтынгаў, нават не збіраючыся трапіць у гэты 10% перакладаў, што з беларускай мовы там даўно у гэтых рэйтынгах нічого не было. Але калі ў гэтым кірунку рухацца, то важна гэта разумець. То бок трэба прывязваць дзеянне свайго твора да пэўнага месца і да пэўнага часу. Што з найбольш такіх папулярных па геалакацыях, скажем так, геаметках, гэта ўсход, гэта Афрыка і Амерыка. Ну, усход такое расцяжымае паняцце, там заўсёды будзе Палестына, там будзе Індыя, там будзе афрыканскія пэўныя краіны, гэта можа ад года да года розніцца. Там будзе штосьці з раманаў старой Еўропы, то бок там Берлін, Лондон, Парыж, там 17 стагоддзя, 19, 20, пэўны год, пэўная эпоха выбіраецца, пэўная інтрыга. Вельмі часта, калі гэта гістарычны фікшн, пра які я казаў крыху на пачатку, то гэта можа засноўвацца на абсалютна рэальнай нейкай сітуацыі. То бок, ну, проста аўтары знаходзяць там скандал, напрыклад. Некі там 1792 годзе быў некі скандал у Парыжы. І бах, яны робяць 400 сторонак раман пра гэта. І калі гэта больш-менш універсальная тэма, яны там добра прапісваюць псіхалогію героя, там, можа быць, это хорар, там, не ведаю, там, то это цалкам можа стрэліць. Вось, то бок старая Еўропа так. Ну і Штаты. Тут, зноў жа, я ўжо казаў пра паўднёвы раман, пра амерыканскі поўдзень, пра вайну за незалежнасць, пра Нью-Йорк, абавязкова штосьці будзе пра Нью-Йорк. Ну, як бы зразумела, Нью-Йорк Таймс. Вось, ну, пэўныя легенды гарадскія, пэўныя падзеі, якія адбываліся, альбо не адбываліся, альбо іх прыдумалі і там, ось, там, закінулі гэтага Бэтмена там у пэўны год. У будучыні, ну, зноў жа, гэты год будзе пазначаны і горад будзе пазнавацца. Вось цытаты, напрыклад, з некаторых рэцэнзій. Раман распавядае пра некалі магутную багатую сям'ю в Ірландыі, якая сутыкнулася з фінансавымі цяжкасцямі пасля сусветнай крызы 2008 года. Ну, то бок, ёсць у нас Ірландыя, цяжкасці пасля 2008 года. Все, людзі зразумелі. Раман распавядае гісторыю 3 пакаленняў хрысціянскай сям'і, якая жыве ў горадзе Парамбіль у штаце Керала на паўднёвым захадзе Індыі. Ну, сямейная сага. Паўднёвы захад Індыі, праблемы Індыі, праблемы сям'і, якая разбрадаецца там па свеце і шукае шчасця. Потым аказваецца, што у іх не толькі шчасце там у мінулым, а куча всякіх розных хорараў, дэтэктываў забойстваў, шкілетаў у шафах і так далей. Крымінальная фантастыка і сямейная сага, якая разгортваецца ў Гарлеме на працягу 3 перыядаў 1971, 73 і 76 гадоў. Год святкавання 200-годдзя США. Ну, супер дакладна, то бок.
От Гарлем, от 3 гады, чотенька. Што яшчэ з такіх ось важных, ну тут я крышечку здрабніў шрифт, тому што былі шмат цікавых цытат. Усе гэтыя раманы можна, в прынцыпе, абазваць двума словамі. Это псіхалагічны выклік альбо псіхалагічны крызіс. Вельмі шмат што там вось на гэтым атрымаецца. То бок, ну, в прынцыпе, раман як жанр, ён з самых сваіх прыкладаў, пачынаючы ад Гёте і далей паехалі, гэта пэўная гісторыя пра вырастанне героя. Герой не статычны ў рамане, ён павінен адкульсьці прыйсці псіхалагічна і кудысьці псіхалагічна прыйсці ў канцы кнігі. Гэта, в прынцыпе, аснова жанру. Ну і калі чытаць вось гэтыя рэцэнзіі і ўрыўкі, то бачна, што для 2023 года гэта таксама характэрна, як было характэрна для Гёте. Вось, то бок тут ужо як бы картаў вельмі шмат, таму што псіхалагічны крызіс можа грунтавацца на вельмі розных псіхалагічных праблемах. І калі взяць там, грубо кажучы, міжнародную класіфікацыю хваробаў, то можна знайсці вельмі шмат што для таго, каб напісаць свой раман, выбіраючы крызіс там адзін за адным пахлешч. І гэтым, я думаю, шмат хто карыстаецца. Вельмі часта нават я так 5-7 рэцэнзій бачу, дзе згадваецца там нейкая тэрапія з героямі. Это таксама вельмі важная тэма. Ну, то бок, пераадоленне крызісу – гэта і ёсць аснова для кожнага, напэўна. Амаль кожнай кнігі з гэтага спісу, пра які мы сёння гаворым. Ну, напрыклад, вось кніга пра першыя пасляродавыя дні, у якой расказваецца пра жанчыну, якая змагаецца з мацярынскім страхам і вар'яцтвам. Інстынкт забяспечыць бяспеку свайго дзіцяці супярэчыць назойлівым думкам і прычыненне дзіцячай шкоды. І яна з усіх сіл спрабуе вярнуць сваю ідэнтычнасць у той момант, калі яна, здаецца, раствараецца. Вось. Ну, такі от раман. Там дызайнер ці перакладчыца. Гэта, дарэчы, дэбютны, па-моему, раман. Яна нараджае дзіця, і вось застаецца з ім сам-насам, і ўся ідэнтычнасць, якая была, вось гэта перакладчыца, там, літаратурнай тусоўкай, з нейкімі там складзеным спосабам жыцця, прывычкамі, яна вся разбураецца, і гэта ўплывае на яе абсалютна як бомба. І яна там знаёміцца з нейкім суседам старым у доме, ён там штосьці дапамагае, але ў той жа час як бы і назаляе, і вось яна нейкім чынам прыходзіць да нейкай раўнавагі у выніку. Калі гісторыя набліжаецца да кульмінацыі, кожны з герояў сутыкаецца з выклікам. Чым яны ахвяруюць, каб выратаваць чалавецтва апошні шанец на будучыню. Гэта прыклад climate fiction, напрыклад, ну, то бок гэта раман пра экалагічныя катастрофы, пра глобальнае пацяпленне, пра эколагаў, пра экаактывістаў, якія там у пэўных сітуацыях знаходзяцца, іх проста мора, і яны ў рэйтынгах таксама ёсць. То бок гэта можа быць і гістарычная тэма, там, напрыклад, 1900 нейкім годзе, там нейкі вучоны раптам заўважыў там на здымках нейкае свячэнне. Вось ён сабраў там тых людзей, адпаведна цытата, адкуль я гэта цытую, там сабраў энтузіястаў, і там нейкі музыкант, нейкі мастак, какой-то гонза-журналіст, какие-то там п'яніцы і гэтак далей. Яны ствараюць нейкі экалагічны рух, каб паўплываць на палітыку ЗША і там, ну, расказаць пра тое, што праблема рэальна сур'ёзная. Ну, і гэта можа быць нават рэальная падзея, я там дакладна не памятаю. Там таксама ёсць, конечно, прывязка, які это горад, штат, там год.
Але не заўсёды ёсць пазнака, што гэта на аснове рэальных падзей. Вось, але яны таксама праходзяць пэўную такую псіхалагічную загартоўку. У тым ліку хтосьці там развальваецца, хтосьці спрабуе далей ісці, вырашаць гэтае пытанне, хтосьці там зняверваецца і кажа, да, все роўна нічого не памяняеш, там, ніхто мяне не пачуе, нічога я не зраблю, ад мяне нічого не залежыць. Ну і вось на гэтым канфлікце псіхалагічным будуюцца сюжэтныя лініі. Гісторыя дыяспары, перамяшчэння і сувязі, якую можна знайсці ў сям'і і агульным супраціўленні. Ну вось, таксама пра прыняцце эмігранта ў замежнай краіне. Это дакладна гэты раман пра Палестыну, там цяпер вялізны рух у Амерыцы з гэтай нагоды, тому што пра Палестыну вельмі шмат пішуць, і у тым ліку шмат літаратуры ходзіць па-англійску. Не ў перакладзе. Яны самі пішуць. Ну і яны вельмі вялікі ўчастку рынку займаюць. Такой як бы soft power. Але ў той жа час, як бы праблема эміграцыі таксама можа зачапіць, і в Амерыцы там все эмігранты, да, там, в асноўным. Все адкульсьці прыехалі, і тым больш там у чытачоў New York Times. І таму вось для іх вось і сямейныя сагі пра тое, як людзі разбрыдаюцца па свеце, альбо там пераязджаюць у Амерыку, альбо ў Англію, там, альбо з Ірландыі, там, у Канаду. Это вельмі частыя сюжэты рамана. Ну і праблема эміграцыі там пастаянная. Ну я ўжо тут падыходжу да завяршэння паціху. То бок, якія шансы ў беларускай кнігі пры гэтым? Я канцэнтраваўся ў лекцыі на пэўным канкрэтным матэрыяле, які дае рэйтынг. Беларускай літаратуры, як я ўжо сказаў, у гэтым рэйтынгу 2023 года няма. Не ведаю, ці будзе ў 2024. Было файна. Але я бы, калі б адказваў на гэтае пытанне, якія шансы у беларускай літаратуры патрапіць гэты рэйтынг былі ў 23 годзе, я б сказаў, што досыць нулявыя. Чаму? Таму што гэта свет, які, у прынцыпе, многім з беларусам абсалютна невядомы і незнаёмы. Гэта планета, якая жыве, в прынцыпе, сваім жыццём. Тэмы геалакацыі, якія згадваюцца ў гэтых раманах, будаваліся дзесяцігоддзямі. Грамадская думка, там, якая цікавілася, там, напрыклад, амерыканскім поўднем і расізмам, фармавалася вельмі доўга. І таму гэты жанр займае вялікую частку кніжнага рынку. Тэмы там звязаныя з еўрапейскімі сур'ёзнымі праблемамі, такімі разломамі. Вось мы маем там пра ГДР і ФРГ раман. Да? Але штука ў тым, што ўсё гэта сістэма, якая, в прынцыпе, працуе вельмі добра і без беларускай літаратуры. І не толькі без беларускай. Тут няма ні аднаго слова пра Украіну, напрыклад. То бок 23 год, да, уже ідзе вайна, там бог ведама колькі. Ні слова. Ёсць адзіная згадка пра Расію. Гэта перакладны, адзін з 5 перакладных раманаў. Это французскі раман, там 150 староначак, маленечкі, пра тое, як некая старая францужанка чамусьці едзе на транссібірскай магістралі, кудысь там Владивосток. Вось, і яна раптам сустракае прызыўніка. Раман 2012 года, то бок ён даваенны зусім, перакладзены проста 23-м. Прызыўніка, які хоча дэзертырваць. Ну і вось на гэтым канфлікце рускі прызыўнік там лысы і эта старая францужанка, яны кудысьці едуць у гэтым цягніку,
Ну, цягнік – це ўвогуле такая штука, якая вельмі частая там і ў фільмах, як і, там, і ў кнігах. Такая замкнёная прастора, вельмі добра можна будаваць сюжэт, псіхалагічныя нейкія агульныя інтрыгі. Вось. І адзін з рэцэнзентаў, далёка не ўсе, адзначыў, што вось это вельмі актуальная тэма. Гэта максімум, што пра вайну, якая ідзе, крывавую, вялізную, агромную, можна пачуць на кніжным рынку ЗША цяпер па фікшну. Такім заўважным, які падымаецца ў топ, там, атрымлівае букераўскія прэміі і гэтак далей. Альбо заходзіць хаця б у лонг-ліст нейкіх прэмій. То бок і украінская літаратура таксама не існуе. Беларуская, адпаведна, таксама. І ўвогуле ўвесь рэгіён гэты, фактычна адсутнічае. Там ёсць пэўныя рэйкі, па якіх едуць цягнікі. Яны едуць з пункта А в пункт Б. Пабудаваць новае – гэта агромная праблема. І ці штука ў самой якасці беларускай літаратуры ці украінскай літаратуры там. Не. Тут штука ў тым, каб уклініцца і будаваць гэтыя рэйкі. То бок русістыка там будуе пэўныя рэйкі, будуе украіністыка. Значна больш стала украіністыкі. Можа быць, дзесьці хтосьці больш пачаў задумляцца пра Беларусь. Але ўсё роўна там тэмы ўсходу глобальнага альбо тэмы расізму, тэмы ЛГБТ-квір і гэтак далей, яны, гэта не проста цягнікі, гэта сетка чыгуначных дарог. Это не адну шпалу пакласці. Канешне, гэтыя шпалы трэба класці, але мы можам толькі хаця б валодаць інфармацыяй пра тое, што гэта за планета, якія там станцыі ёсць, хто там дыспетчер, хто прадае білеты, там, на сайты, дзе можна купіць квіткі і гэтак далей. Хаця б гэта ўжо вельмі файная інфармацыя. І я спадзяюся, што я крышачку яе паспрабаваў даць. Наколькі хто з аўтараў захоча прымаць гэта пад увагу, альбо кіравацца вось гэтымі прынцыпамі універсалізацыі праблемы, лакалізацыі, псіхалагічнага крызісу абавязковага і прапаноўваць на пераклад кнігі, каб яны выходзілі і там азначаліся ў пэўных рэйтынгах. І ім дарога была праз гэта лягчэйшая, то гэта абсалютна права кожнага і кожнай. Вось. Дзякуй за ўвагу. Пытанне яшчэ таксама з чата датычна гэтага спісу. Цікава, колькі з гэтых кніг пераадолела межы ЗША і былі уганараваныя міжнароднымі прэміямі. Я персанальны гэты аналіз дакладна не рабіў, але у самой Амерыцы вельмі шмат класных літаратурных прэмій, насамрэч. Вельмі крутых. National Bestseller, прэмія нацыянальнага радыё. То бок, для іх не патрэбна там у Берліне прэмію атрымліваць замежную. Для іх свае прэміі, яны вельмі крутыя і, в общем-то, цалкам сабе. Наконт букераўскіх кніг, то, па-мойму, летась было 2 ірландца і 1 амерыканец. Перамог ірландзец. Быў шорт-ліст. Всіх звалі Пол, по-моему. Да, і 2 з гэтых кніг былі ў топ-50. То бок 2 з 3 шорт-ліста былі, по-моему, у гэтым спісе, про які я казаў. Топ-50 Нью-Йорк Таймсаўскі. То бок яны заўважылі і англамоўную ірландскую кніжку, і заўважылі свайго таксама англамоўнага амерыканскага аўтара, ці канадскага, я ўжо забыл. Да. Тут у меня еще некалькі пытанняў прыйшло праз Google форму.
Які менавіта тэндэнцыі сучаснай літаратуры абцяжарваюць выхад беларускай кнігі на заходні рынок? Напрыклад, ёсць праблемы з мовай, з тэматыкай, з прадстаўленнем аўтараў. Ну, вельмі шмат, в прынцыпе, сёння пра гэта гаварыў. Што тэндэнцыі і універсальныя, і досыць, скажем так, пракруставыя, якія даволі складана залезці. Але, напрыклад, калі я гляджу на гэта пытанне і тэндэнцыі, то я думаю, што той же роман «Ева Вежнавец», він цалкам па гэтай тэндэнцыі ўсе патрапляе. Ну, то бок, ёсць лакалізацыя, ёсць намёк на сямейную сагу, лёгкі хорар, псіхалагічны выклік, челлендж, крызіс. Якія фактары апроч тэндэнцыі ўплываюць на паспяховасць выхаду беларускай кнігі на заходні рынок? Можа быць, гэта палітычны кантэкст, маркетынг, адсутнасць міжнародных сувязей. Ну, безумоўна, міжнародныя сувязі вельмі важныя. Палітычны кантэкст можа быць не настолькі, таму што палітычны кантэкст не ўплывае на выдавецкі рынок, в прынцыпе. Ну, от калі браць пра тую ж Украіну, пра якую я казаў, ну, што там, стала раптам 200 кніг на англійскай мове з украінскай літаратуры перакладзена, выйшла і стала на палітыцы? Не. Хаця палітычны кантэкст вельмі моцны, это абмяркоўваецца там круглымі суткамі, в том же Нью-Йорк Таймс, і в Сенаце, і в Кангрэсе, і как-то далей, але на фікшн это не ўплывае. А міжнародныя сувязі так. Плюс тут вельмі шмат што, я пра гэта згадаў на пачатку, вельмі шмат што звязана з акадэмічнай супольнасцю, таму што курсы чытаюцца па ўсіх гэтых жанрах і даследуюцца кнігі і новыя, і старыя, і той, што было 10 гадоў назад, і тэндэнцыі там ось у хорары, напрыклад, паўднёвым саузен хорара, ось яны даследуюцца рэальна вялікімі групамі навукоўцаў, там пішуцца манаграфіі, ці там пра афрафутурызм там і гэтак далей. Вось прабіцца ў гэтую акадэмічную супольнасць, каб супольнасць вывучала кнігі беларускай літаратуры. Вывучала там паэзію, прозу, драматургію, старую і найноўшую. Вось гэта, напрыклад, было б, па-мойму, больш рэальна, чым сядаць і пісаць раман, які там праб'е вось гэтую браню тых амерыканскіх рэйтынгаў і прэмій. Я думаю, што гэта прынамсі рэальная задача, каб такія кафедры альбо накірункі хоць недзе ствараліся там з удзельнікаў дыяспары амерыканскай ці англійскай там і гэтак далей. Пакуль яны вельмі слабыя, я так думаю. І гэта вялікая праблема. Ці ёсць прыклады беларускіх аўтараў, якія паспяхова прарвалі бар'ер і знайшлі сваю аўдыторыю на захадзе? Калі так, якія стратэгіі яны выкарыстоўвалі? У нас ёсць, напрыклад, Вальжына Морт у паэзіі, якая інтэгральная, можна сказаць, частка гэтай супольнасці амерыканскай, паэтычнай. Яна ганаравана там і прэміямі, і стыпендыямі, і выкладае creative writing, і мае сувязі, то бок яна аўтарка, якую не то, што бар'ер як бы яна прабівала, просто яна частка гэтага. Я не ведаю, ці можа нас пра сябе так сказаць, што яна прабівала бар'еры для таго, каб ёй стаць. Магчыма, да. Ёсць у нас людзі, якія выдаюцца там. У ЗША выйшаў Махарэвіч, выйшла Тимофеева, Вальжына Морт таксама. Былі публікацыі асобныя, сама ў вельмі сур'ёзных і газетах, і часопісах, там і Нью-Йоркер, і Financial Times, але яны былі больш, напэўна, частыя ў 2020-м. І я бы сказаў, калі браць такі глобальны ўжо захад, тут як бы пытаюцца пра поўны захад, захад это і заходняя Еўропа, і там кнігі, в прынцыпе, досыць часта перакладаюцца беларускія. Я бы сказаў, што за апошнія гады то ў разы болей, чым раней. У разы.
Раней там, господи, одна кніга ў год там перакладзецца на нейкую мову, это такая падзея была. Цяпер значна больш як бы пайшло гэта ўсё наперад. І можна назваць уже ні аднаго, ні двух аўтараў. Як можна змяніць сітуацыю, дапамагчы беларускай літаратуры стаць больш заўважнай? Ох, ёлкі-палкі. Ну, як сказаць, палітыка дробных дзеянняў. Вось, сталі мы заўважнымі на міжнародных кніжных кірмашах, ёсць стэнды, цудоўна, людзі падыходзяць, даведаюцца пра існаванне Беларусі многія. А хтосьці ўжо і ведае, і вельмі рады сустрэцца з кімсьці. Вось выйшаў пераклад, там пішуцца рэцэнзіі, а там адразу пішуцца рэцэнзіі. І бывае, што па 50, не па адной, там просто ўсе газеты пішуць. І кожны божы тыдзень там рэцэнзіі. І крытыкі там паміж сабой канкурыруюць, хто там в тую газету, хто ў гэтую. Факт перакладу, ён ужо як бы азначае факт рэцэнзіі, это 100%. А калі рэальна кніга зачэпіць там некалькіх чалавек, то яе проста пачынаюць пісаць усе. Ну і у нас ёсць таксама такія прыклады. Чым больш будзе перакладаў, я думаю, выходзіць, і у такія больш-менш заўважныя выдавецтвы, можа быць, не ў гэтыя гранды, пра якіх я там, можа быць, сёння больш гаварыў, бо, канешне, гранды вельмі моцную там адыгрываюць ролю, і прарвацца да іхніх трэндаў і да іх уяўленняў пра літаратуру той же час складаную і даволі простую. Гэта такой асобны спорт. Але, в прынцыпе, добрае выдавецтва, добры пераклад, яно гарантуе заўважнасць і тое, што пачнуць на гэтай мапе з'яўляцца беларускія кропачкі. Таму я бы на пераклады бы нацэліўся і на сувязі з выдавецтвамі. Найперш. Як сучасная літаратура можа збагаціць заходняга чытача, якія ўнікальныя тэмы, ідэі, перспектывы яна прапануе? Ой-ой-ой. Как говорится, там была книга такая, называлась «Мой досвід нетиповий». Ось, як би, так, в принципі, на кожній білоруській книзі можна написати, там, під заголовком «Мой досвід нетиповий». І коли усходньоєвропейський контекст цікавить когось, то любая тема буде унікальна. Інша справа, як гэта зрабіць больш універсальным, больш блізкім. Ось я казав про Віжнавець, што ось тэма, там, грубо кажучи, сімейнай сагі, альбо там women's suffering. Гэта больш універсальная тэма, і яна можа як бы прайсці да большай колькасці чытачоў і перакладчыкаў, у тым ліку і выдаўцоў. Яна будзе лакалізаваная ў беларускім кантэксце. Але, як я ўжо казаў, там нават нейкая частка Сенегала альбо пэўнага індыйскага штату можа быць заўважнай і цікавай. Там уже ёсць як бы пытанні з англійскімі посткаланіяльнымі ось гэтымі всімі традыцыямі. Чаму пра Індыю там пішуць больш, чым пра Кітай. Хаця Кітай таксама вялікі. Даволі цікавы, в прынцыпе. Але неяк так атрымліваецца, што пра Кітай менш, чым пра Індыю. Вось будзе лакалізавана там у беларускай вёсцы. Таксама лакалізацыя добрая. Узбагачае. Чалавек не ведаў пра гэта. Унікальная тэма. Якая адзіная беларуская кніжка, на ваш погляд, павінна быць у спісе лепшых кніжак свету? Я пра гэта, напэўна, не буду адказваць. Я не ведаю. Ці глядзелі вы спісы New York Review of Books? То есть гэта не New York Review, нейкі іншы, асобныя галоўныя. Ведаеце, я такі досыць скрупулёзны таварыш. І вось гэта 50 сторонак рэцэнзій на беларускай мове, якую я падрыхтаваў для гэтай лекцыі. І гэта досыць вялікая была работа, таму New York Review of Books, можа быць, будзе тэмай наступнай маёй лекцыі, калі мяне запросяць. Але для гэтага трэба вялікая падрыхтоўка, я на гэта трачу не 1 гадзіну, не 2, не 10.
И меня еще просили прокомментовать пост Альгерда Бахареевича. Там 3 раза затегали. Там, коли коротко, тут 3 сторонки, але 5 пунктов. Першае, нас няма, на Захадзе няма Беларусі, беларускай мовы, беларускай літаратуры па-беларуску, гісторыі і гэтак далей. Другое, ахвяры і сведкі. Перакладчыкі. Чацвёртае, віна беларускай літаратуры. Пятае, буйныя заходнія выдавецтвы — гэта камерцыя, капіталістычныя прадпрыемствы, якія хочуць найперш грошай. Я, ў прынцыпе, з усімі з гэтымі пунктамі згодны, і многіх з іх, напэўна, нават дакранаўся ў сваёй лекцыі. Магчыма, толькі пра віну беларускай літаратуры. Ну, тут як бы віна — это такая досыць шырокая з'ява. Калі на ёй канцэнтравацца, то... Ну, калі я нічога не ведаю там пра квантавую механіку, ну, я проста нічога не ведаю. І калі амерыканец нічога не ведае пра Беларусь, то віна ўжо такая Беларусь. Я не ведаю. Я думаю, што проста трэба вывучаць адзін аднаго, і, можа быць, нам стане больш зразумелым, тым ліку літаратарам і літаратурнай супольнасці, што там адбываецца. Тому што чым можа быць віна, гэта тым, што мы вельмі моцна заканцэнтраваныя на ўласны лакальны кантэкст і не глядзім па бакам. Нават у бок літоўскай літаратуры да апошняга часу вельмі рэдка хтосьці глядзеў. Я ўжо не кажу пра New York Times, альбо Review of Books, альбо Times Literary Supplement. То бок трэба быць больш адкрытым свету, цікавіцца ім, і тады, можа быць, і літаратура крыху зменіцца. З перакладчыкамі, да, я згодны, што тут вялікая праблема. Беларуская мова мала хто перакладае. Знайсці такіх людзей — это проста, какие-то гераічныя пакуль што людзі. А там, вось, калі браць, там пазначаюць на вокладцы. Гэта перакладчык, галоўны перакладчык з нямецкай мовы на англійскую. Тытулаваны, у яго 12 прэмій за пераклад з нямецкай мовы. Ну, то бок, там вялізная такая супольнасць, там ёсць канкурэнцыя, там, я ўжо не кажу, тут цэлы свет, цэлая планета, там можна серыялы здымаць пра гісторыю нямецкага перакладу на англійскую мову. Вось там. З беларускай, на жаль, такі серыял не здымеш. Яшчэ одно пытанне з чату. Гэта пытанне з Германіі. Якія 3 беларускія кніжкі вы параілі для перакладу на нямецкую мову? 2 кнігі Бахарэвіча там же ёсць. Там выйшла немало ў Зуркамфе ў 2010-х. Штук 7, по-моему, кніжак на нямецкай мове. Цікавых там. Кудовіч, Клінаў. Віжнавец, я не памятаю, ці перакладзе на нямецкую ёсць уже, да. У Аўстрыі, здаецца. У Аўстрыі. Я бы, да рэчы, звярнуў бы яшчэ раз, можа быць, перагартаў Быкова 100 гадоў, якому скора будзе. Магчыма, штосьці ваеннае, там, вось, пра яго «Мёртвым не баліць». Это акурат, да рэчы, рэгіён, там, па-мойму, блізкі да цяперашніх фронтавых ліній апісваецца. Можна лакалізаваць добра. Зноў жа ваенная тэма. КДБ там і так далей, ФСБ. Можа пайсці. Можа быць тое, што ось апошнім часам я там чытаў на Гідровіца, напрыклад, што там у нас былі зараз Ганна Кандрацюк і Сергей Лескідзь, да, там вот выходзілі ў тройку. Гэта можа быць нейкім чынам цікава, таксама ўзятыя магічныя шэпты, бабулі, такі аўтафольклор, містыка. Хорарам гэта не назавеш, але ў такое некае мадэрнісцкае выдавецтва, я думаю, можна было плескаць і закінуць на нямецкай мове. Я не ведаю, правда, як бы это пераклаў бы хтосьці, это просто, по-моему, нереальна. Але калі падрэдагаваць, там, падклеіць, то было б добра. Прыватныя нейкія мемуарныя гісторыі.
Мне калі добра прагучала кніжка Ганны Краснапёркі ў Германіі пра мінскае гета. Там нават прэмія некалькі атрымала, але баюся, што яе ўжо падзабылі там з 80-х гадоў. Гэта класная кніга. Дзённік дзяўчынкі. Ён мог бы перавыдавацца ў Германіі, мне так здаецца. Ну, ён тады перавыдаваўся некалькі разоў. Я думаю, што цяпер так крыху менш. Ну, от 3, напрыклад, такіх. Да, тут вось яшчэ Эльгер пісаў пра траўму, про тое, што каб прадацца, трэба паказваць нашу траўму. Ну, каб заўважылі выдавецтва. Ну, я ўжо так утрырую. Ёсць чаканні таго, што беларускай літаратуры будзе гаварыць з пазіцыі ахвяры. Ну, мне здаецца, што это можна перафармуляваць у адну з такіх рэчаў, пра якую я сёння ўжо казаў, што літаратуры беларускай не чакаюць не толькі ахвяры, а пераадолення вось гэтага псіхалагічнага крызісу. То бок псіхалагічны выклік, які быў пэўным чынам пройдзены. Не абавязкова это мусіць быць 20-й год, то можа быць там 49-й. Ну, чаму не? Разгар барацьбы з касмапалітызмам. Псіхалагічны выклік цалкам можа быць звязаны і з траўмай, там, вайны, рэвалюцыі, палізняволеных, чым заўгодна. Але не абавязкова ён можа паказваць чалавека як ахвяру. Мне здаецца, што нават калі і гаварыць пра ахвяру, ахвяра можа прайсці нейкі шлях цягам рамана і перайсці ад ахвяры, напрыклад, да ката. Альбо, это уже алексеевічскія штукі, альбо проста перастаць быць ахвярай, там увайсці ў ролі пераможцы, пераадолець пэўныя праблемы. Чаму раман пра эміграцыю не напісаць? Цяперашнюю, пра праблемы, якія там людзі там з'язджаюць з глузду. Why not? Ці будзе там ахвяра? Ну, як ты все паставіш як наратар? Калі паставіш, што ты выключна ахвяра, то да. Але калі ты пройдзеш з пункта А в пункт Б, то это можа быць больш цікавы будзе раман. Можа быць, яго заўважыць. Я не ведаю. Я б тут не пагадзіўся, напэўна. Я читала Сильвереру на Соболевскайте, то подается, ну, историчный роман, окей. А потом там оказывается Вильня, класс. Потом там оказывается история кохання Подлеткове, вау, ну там певної аудиторії. Потом починається там десь квір, вау, як цікаво. Тобто там настільки цмок у лес, містика пішла, там монастир. Ну, там некие такие моменты, которые, как бы ты читаешь, разумеешь, что когда бы это были особенные книги, ну, магчыма, шмат, што я б не выбірала. Але калі гэта ўсё ў адным, ну, ты разумееш, што гэта вельмі так удала, прадумана, сканцэнтраваная гісторыя. І таму, ну, там, вядома, як ты казаў, гістарычныя персанажы, там і Вільня пазнаецца, і там вось гэта каханне такое юнацка-падлеткавае. Ну, канешне, ну, хораша, вось калі чытаеш, ты разумееш, што прям уже не абавязкова там нейкай суперэкзотыкі, да, але калі, ну, вось ёсць. І яшчэ я чытала адну з твоіх апошніх рэцэнзій на кніжку пра падлеткаў. Да, «Соня стой». І там было вельмі класна пра тое, што мы вельмі часта беларусы не ствараюць лакалізаваныя нейкія, ну, месцы. Там у нас вот не шмат чаго адбываецца ў галовах, там нейкія нашы гэтыя, ну, ці нейкая такая вымушаная рэальнасць. Ну, таму вось, да, мне падаецца, што адзінае, што як гэта рабіць, калі мы не дома, ну, Ну, можна пісаць, што мы не дома. ну, вось, да, до рэчы, перанесці. Многія палестынцы, індусы і іншыя шры-ланкійцы цалкам пра гэта сабе пішуць. Да, ну і больш, можа быць, заўважаюць. Ну, як бы, я думаю, што Соболевская таксама на гэта як бы зважала крышачку, каб лепш перакладалі. Да. В той же час, як бы лакалізацыя на гэтым рэгіёне, яна больш будзе даступна, напрыклад, у Польшчы, можа быць, там, у Латвіі, у Эстоніі. Там.
Да, але на консінкретичності 100%. Тобто, там читаєш історичний роман, там буде елемент сімейної саги. 100% там буде некий містичний хорорний компонентик. Ну, тобто, чистого супержанру там якби так не пишуть. Вже коли детектив, то там може бути все, що завгодно. Там, з єті, з некими хоррорами, там, шкелетами в шафах, там, в підвалах кого-то вбивають. І от ти думаєш, ти ж купив детектив, навіщо ти от читаєш трилер? Ну, от да, ну, да. От такі тепер трилери. Ну, треба було більше рецензій почитати. Що просто детектив, що хтось кого-то забив, і потім знайшли розгадку, ну, це вже не так цікаво читати. Вже не ті часи. Треба вже добре психологічну розпрацовку. Там. І там бідний слідопит буде там покутуватися від депресії або від, не веду, ще чого-небудь. Там вагання, тяжкі льоси, тяжкі ситуації. Ну да, така синкретична штука. Що ж, дякую велике. Не затягнули, може там люди засумували. Дякую всім.